Владимир Каранік, калі мы Боже, толькі этот збіраліся прекрасный человек. записываць... Этот прекрасный человек. Ну, давай. Калі мы толькі збіраліся записываць гэтае відэа, ён яшчэ займаў нейкую пасаду ў Гродні, кшталту там старшыня аблвыканкама, а зараз ён уже прэзідэнт Акадэміі навук. А яшчэ недавно зусім быў летняй другой персонай у этом самым, у адміністрацыі прэзідэнта. Ну, карацей, просто кар'ерны... Імклівы рост і падзенне. А я нават не сказала, што тут рост, а што падзенне. Яны просто нейкімі такімі зігзагамі лётаюць. І там... Ён такі чэмпіён па скачках у бок. Такі такая. Ну, зараз паглядзім, па чым ён чэмпіён. Дакладна, ён чэмпіён па вядзенні інстаграма і ўсіх астатніх вашых сацыяльных сетках. Высокі і красивы. Так. Ну, наконт красивы, гэта, канешне, ваша... Справа густу. Так, як чалавек, якая спала са спадаром Лісковічем. Я прошу до конца договорывать всякие штуки. Выключно на профсоюзных сборах праз 25 шэрагаў. Что ты тут, Даша, мяне ў чырваню ганяеш? Цяпер гэта так называецца, сказаў спадар Антося, я паўтарыла быццам бы. І гэта мой жарт. Яна яшчэ і на профсоюзных гэтых Это збірках. мои маленькие жаночыя таямніцы. Добра. Да. Жанчыны з мінулым гэта вельмі ў трендзе зараз.